Добрый вечар, шановнае спадарства. Мы вельмі рады адкрываць сённяшняе мерапрыемства. Мы беларускі гурт Крыві, і мы спяваем традыцыйныя беларускія жаночыя песні, якія адносяцца да розных абрадаў, да старажытных рытуалаў. Паслухайце, калі ласка. Гэта песня называецца «Дзевачкі гулялі», і гэта пра салідарнасць жанчын і дзяўчын. Herzlich willkommen. Guten Abend. Шчырае прывітанне, добрый вечар. Гэта была вельмі цудоўная музыка. Дорогая Виола фон Крамон, дорогие чальцы жюри, дорогая Дарья Афанасьева, дорогая Ирина Ольховка, дорогая Юлия Мицкевич, дорогие сяброўкі и семьи наших лауреатов и дорогие гости.
І я вельмі рада сёння вітаць вас тут. Шчыры дзякуй за гэты музыкальны ўступ з боку беларускіх музыкаў з Крыві, Вераніка Круглова, Настасья Хмель і Валерія Новік. Von Ihnen werden wir gleich noch mehr hören. Мы пачуем сёння яшчэ больш іх музыкі, яны будуць суправаждаць нас гэтым вечарам. Дітар Прашат, табе асаблівае прывітанне. Гэта таксама наша лаўрэатка гэтай прэміі 2012 года. Шчыра вітаю. І яна таксама здесь, бо яна ведае адну з нашых сённяшніх лаўрэатак, і яна працавала з ёй. Гэта вельмі такая цудоўная сувязь. Тут павінна была выступаць Ліза Пауц, але яна, на жаль, не змагла прыйсці, бо яна захварэла. Але ж яна вітае ўсіх сардэчна, шчыра, у першую чаргу лаўрэатак, і вы пасля можете пабачыць яе вітальнае слова таксама на сайце ў інтэрнэце. Але ж мы спачатку звярнем нашу увагу на заснавальніцу гэтай прэміі. Гэта была вельмі цудоўная жанчына, якая баролася. Яна хацела падтрымаць жанчын і таксама папулярызаваць жанчын, якія заслужылі таго, як іх працу ушанавалі, якія яшчэ невядомыя. Зараз мы паглядзім адзін фільм, каб паглядзець, кім яна была, а пасля гэтага мы паслухаем яшчэ адзін музычны выступ. Жанчыны маюць іншае ўяўленне пра палітыку, іншую якасць чалавечных адносін, што таксама пераважае і адлюстроўваецца ў форме палітычных дэбатаў. Анна Кляйн заклала аснову новага стылю ў палітыцы. Яна была феміністкай, адвакаткай і натарыусам, і першай сенатаркай у Берліне, якая была лесбіянкай. Ганна была феміністкай, і гэта заўсёды было бачна ў тым, што яна рабіла, ва ўсім, пра што яна думала, ва ўсіх пазіцыях, якія яна займала. Ганна Кляйн была наскрозь феміністкай і адвакаткай, і законнымі сродкамі яна змагалася за роўныя правы жанчын супраць дыскрымінацыі. Яна асабліва захаплялася барацьбой, калі закон выкарыстоўваўся для дыскрымінацыі людзей. У 1989 годзе Ганна Кляйн стала сенатарам па справах моладзі жанчыны сям'і пад кіраўніцтвам Вальтера Момпера. Он был таксама вядомы як фемінат за большасці жанчын. Яна дала клятву са словамі «Дык дапаможа мне год». Як феміністка яна выступала за дзявочыя і жаночыя праекты, забяспечвала іх падтрымку і палітычнае лобі. І як сенатарка яна стварыла дэпартамент па аднаполаму ладу жыцця. І яна вельмі рана зразумела, што гаворка ідзе пра стварэнне інстытутаў, якія раптоўна памнажаюць сілу і энергію. Яна прыняла гэта вельмі добра. Заўсёды шукайце, дзе знаходзіцца цэнтральны структурны рычаг, які можа мець вялікае значэнне. Ганна Кляйн удзельнічала ў жаночым руху ў Берліне, была суаснавальніцай першага жаночага прытулку ў Берліне і пастаянна ўмацоўвала ролю жанчын у палітыцы. Ганна была рацыянальнай і адначасова адданай сваёй справе. Яна не была занадта ўпартай, але змагалася з вялікім запалам і верыла ў рацыянальныя аргументы. У яе было шмат шарму, яна была вельмі адкрытай для іншых людзей. І мне здаецца, што менавіта гэта зрабіла яе такой пераканаўчай, і яна мела шмат сяброў. Ганна Кляйн была чалавекам, які заўсёды захапляўся сваёй справай, жывучы такімі рознымі жыццямі ад журналісткі да гіда. І яна заўсёды была юрыстам, якая асабліва выступала за правы кліентаў, якіх яна прадстаўляла.
сапраўды больш, чым іншыя. Яна вельмі змагалася і была адданая сваёй справе. Ганна Кляйн змагла даць сілы іншым. Яна змагла надаць мужнасці і заахвоціць іншых адстойваць права жанчын супраць дыскрымінацыі. Гэта было цудоўнае ў ёй. Я думаю, что вас больше всего уразило то, что люди смело могли выступать супраць мейнстрыму. И она таксама мела смеласць звяртацца да рэчаў, якія спачатку здаюцца незразумелымі. Вось таму я радая, што прэмія Ганны Кляйн можа зрабіць адно – узнагародзіць настойлівасць і мужнасць у такіх справах. Каб пераканацца, што жанчыны працягваюць карыстацца грамадскім прызнаннем і падтрымкай іх адданасці, яна заснавала жаночую прэмію. Наконт прэміі, гэта была неверагодная гісторыя. У мяне не было досведу з чымсьці падобным. І калі гэтая справа нарэшце пачалася, я была вельмі кранутая. І тады я ўбачыла неверагодную хвалю грамадскага інтарэса і таксама інтарэса людзей, якіх я ведаю. Фактычна, тэмы, якія я адстойваю, атрымалі яшчэ большае значэнне дзякуючы прэміі. Да гэтага часу я ўсё яшчэ атрымліваю запыты аб тэмах, над якімі я працую. Было даволі шмат газетных артыкулаў, інтэрв'ю і гэтак далей. Гэта значыць, што і для Пекіна, дзе я працую, гэта было вельмі добра. А таксама бачыць, што гэтая ідэя працуе. Так яно і было ёй задумана. Яна ў канцы была вельмі хворая, і падчас гэтай хваробы у яе ўзнікла гэта ідэя. Я лічу яе геніяльнай, і яна працуе. У маім выпадку яна дакладна спрацавала. Ганна Кляйн перадала жаночую прэмію фонду Генрыка Боля, каб і ў будучыні падтрымліваць прыхільнасць жанчын да правоў чалавека, роўнасці і сексуальнага самавызначэння. Зараз цудоўны час, калі пачынаецца вясна, абуджаецца прырода, і таму мы хочам падзяліцца з вамі, заспяваць зараз для вас песню, якая спявалася пры старажытным дахрысціянскім абрадзе гукання вясны, калі нашыя продкі вельмі чакалі на гэтае цяпло, каб можна было пачаць Новы год і каб усё добрае прыйшло з сонечным цяплом, каб прыляцелі птушкі з выраю. Вось, і гэта гуканне вясны зараз вы пачуеце. Аго, вясна, аго, красна, а што ж ты нам принесла? Аго, вясна, аго, красна, а што ж ты нам принесла? На святую Масленицу да вылетала же ластовица, Вылетала ластовица, да вылетела же ластовица з чорного мора на полі, чорного мора на полі, чорного мора і на полі сядайте малойці на коні. сядайте, малойці, на коні. Аго, вясна, аго, красна, а што ж ти нам принесла? Аго, вясна, аго, красна,
Дай будем гулять масленицу. Дай будем гулять масленицу. Масленица, масленица. Масленица, масленица. Масленица, масленица. Масленица, масленица. Дякую. Liebe Freundinnen und Freunde, Дарагія сябры, паважаныя лаўрэаты прэміі, паважаныя госці. Александр Лукашенко 30 гадоў кіруе Беларуссю ў дыктатарскім рэжыме. У студзені на фіктыўных выбарах ён ізноў быў пераабраны прэзідэнтам. Сродкі масавай інфармацыі кантралююцца, многія незалежныя парталы навін заблакаваныя, а кожнаму, хто выказвае крытыку, пагражае турма ці калонія. У цяперашні час больш чым за 1200 чалавек знаходзяцца ў палітычным зняволенні. Ізаляваныя ад сваякоў і адвакатаў, вымушаныя займацца прымусовай працай, у некаторых выпадках застаючыся без медыцынскай дапамогі. Больш за 10 палітвязняў утрымліваюцца ў ізалятарах, 4 памерлі ў зняволенні ў мінулым годзе, і ўсё гэта адбываецца менш чым за 1000 кіламетраў адсюль. Відавочна, што мы ў Еўропе рухаемся да крызісу са шматлікімі рызыкамі. У нас больш няма саюзнікаў сярод буйных дзяржаў ЗША, Расіі, Кітая, якія хочуць падзяліць свет паміж сабою. Правыя радыкалы і фашысты ўсё больш набіраюць моц і ўплыў ва ўсёй Еўропе. Не ў апошнюю чаргу на федэральных выбарах тут, у Германіі, амаль 2 тыдні таму назад. Правы жанчын, меншасцяў і пераследуемых ставяцца пад сумнёў. Дыскурсы робяцца больш вострымі і небяспечна сыходзяць управа. А адразу за межамі еўразвязу ў Беларусі існуе дыктатура, у існаванні якой зацікаўлена Расія, а Ўкраіна ўжо 3 гады абараняецца ад жорсткай захопніцкай вайны з боку Расіі. Нягледзячы на маю веру, у сілу дэмакратыі мне становіцца ўсё цяжэй захоўваць надзею і аптымізм у гэтыя часы. Таму мяне вельмі ўражвае актыўнасць лаўрэатаў прэміі гэтага году. Дар'я Афанасьева, Ірына Альхоўка, Юлія Міцкевіч з вялікай рашучасцю змагаліся і змагаюцца за правы жанчын, магчымасць мець сваё прадстаўніцтва і браць удзел у грамадскім жыцці, а таксама ўздымаць праблемы дыскрымінацыі па прыкмеце полу і тэму гвалта, не будучы ўпэўненымі, што яны не стануць аб'ектамі рэпрэсій і не падвергнуць сябе рызыцы за мяжой. Яны яшчэ раз нам дэманструюць, што шлях да роўнасці і справядлівага грамадства ляжыць не толькі праз заканадаўства і інстытуцыянальныя рэформы, але і праз разнастайную і настойлівую дзейнасць грамадзянскай супольнасці. Прагматычна разглядаць праблемы, шукаць дыялогу з уладамі, дабівацца дробных зменаў і дапамагаць людзям – гэты доўгі час быў рэцэпт поспеху ў Беларусі. Як фонд Генрыха Бёля мы падтрымлівалі курсы для міліцыянтаў і сацыяльных работнікаў, каб павысіць дасведчанасць аб гендерным гвалце. Сёння такія праекты немагчыма ўявіць. Пасля фальсіфікаваных прэзідэнцкіх выбараў у 2020 годзе многа адданых сваёй працы людзей вымушаны былі пакінуць краіну. Праваабарончыя, культурніцкія, экалагічныя і адукацыйныя арганізацыі былі распушчаны, як і арганізацыі сацыяльнага сектара.
Тым не менш, многія людзі працягваюць сваю дзейнасць у Беларусі і ў міграцыі. Напрыклад, у межах адной са шматлікіх ініцыятыў, якія ўзніклі ў Польшчы і ў краінах Балтыі. Дар'я, Ірына і Юлія дэманструюць нам, што адмова ад барацьбы за годнасць, правы і дэмакратыю не варыянт. Мы не павінны дазваляць паралізаваць сабе безнадзейнасцю і страхам, нават калі пагроза рэальная або ўжо лічыцца прайграная. Дар'я, Ірына і Юлія – жанчыны, якія нават у неспрыяльных абставінах праяўляюць рашучасць і робяць усё магчыма. Яны прадстаўляюць шмат жанчын у беларускім дэмакратычным руху. Фотаздымкі Святланы Ціханаўскай, прэтэндэнткі на пост прэзідэнта, абляцелі свет. Пасля фальсіфікацыі выбараў жанчыны не толькі ўзначалілі масавыя дэманстрацыі, але і ўдзельнічалі ў акцыях пратэсту. Многія з іх заплацілі за гэта высокую цану, некаторых пасадзілі, некаторыя, як нашы прызёры, мусілі з'ехаць у міграцыю. Дар'я Афанасьева здолела зрабіць гэта толькі пасля больш як 2 гадоў калоніі. Сёння, праз 5 гадоў, сітуацыя ў самой Беларусі, але і для апазіцыі ў выгнанні лягчэйшай не стала. З арганізаванымі выбарамі ў студзені Лукашенка умацаваў сваю ўладу на гады наперад. Я спытала нашых лаўрэатам прэміі, ці ёсць у вас яшчэ надзея на дэмакратычную будучыню Беларусі з аднолькавымі правамі для мужчын і жанчын. І вашы адказы, Ірына, Дар'я і Юлія, мяне ўразілі. Нешта мяняецца для мужчын, асабліва для маладых людзей, якія больш не адчуваюць праблем з прызнаннем незалежнасці жанчын. Веданне таго, што жанчыны ва ўсім свеце змагаюцца за адну і тую ж справу, дае ім надзею. Веданне, што яны не адны, з'яўляецца часткай руху. Той факт, што жанчыны становяцца мацнейшымі і гучнейшымі і выказваюць свае заклапочанасці, гэта падшырае іх магчымасці. І яны спадзяюцца, што аднойчы ім больше не давядзецца ўсё гэта рабіць, а яны змогуць проста жыць, вярнуцца дадому і будуць бавіць час сябрамі. Для мяне, для нас, як для журы жаночай прэміі імя Анны Кляйн, самі Юлія, Ірына і Дар'я – 3 вельмі важкія падставы для надзеі. Таму што іх дзеянні сведчыць пра тое, што рэжыму не ўдаецца знішчыць волю да свабоды, дэмакратычныя каштоўнасці і феміністычныя настроі ў беларускім грамадстве. Сваёй актыўнай дзейнасцю Юлія, Ірына і Дар'я ўплываюць на грамадска-палітычныя дэбаты ў Беларусі з міграцыі і ствараюць супрацьлеглы наратыў расійскаму дыскурсу і глыбока патрыархальнаму погляду, на грамадстве якога прытрымліваецца Лукашенка. Са сваімі фемінісцкімі пазіцыямі яны таксама з'яўляюцца важнымі агентамі перамен у апазіцыі ў выгнанні і змагаюцца за пытанне гендернай палітыкі і роўнага прадстаўніцтва і удзелу жанчын. Фемінізм у Беларусі і з Беларусі адбываецца ў кантэксце, калі жанчыны сутыкаюцца са значнымі перашкодамі не толькі ў палітычнай, але і ў сацыяльна-эканамічнай сферах. Патрыархальныя структуры, якія пранізваюць краіну, робяць жанчынам асабліва цяжкім патрабаванне сваіх правоў. І тым не менш, Дар'я, Ірына і Юлія не здаваліся. Яны прадэманстравалі, што жанчыны не толькі ахвяры рэпрэсій, але і актыўныя носьбіты пераменаў. У лацінаамерыканскіх феміністах ёсць дэвіз «El futuro será feminista o no será». Гэта азначае нешта накшталт будучыня феміністкая, інакш яе не будзе. Можна таксама сказаць дэмакратыя феміністкая, інакш яе не будзе. Бо без прызнання правоў жанчын і
ЛГБТ, без барацьбы супраць дыскрымінацыі і гендернага гвалту, без роўнага доступу да ўлады і палітычнага ўдзелу для ўсіх людзей і без такіх жанчын, як Юлія, Ірына і Дар'я, не будзе сапраўднай дэмакратыі ні ў Беларусі, ні дзе-небудзь яшчэ ў Еўропе ці свеце. Прысуджэннем жаночай прэміі імя Анны Кляйн у гэтым годзе мы хочам паслаць сігнал салідарнасці і выказаць павагу да актыўнай дзейнасці 3 лаўрэатаў за свабодную і гендерна роўную Беларусь у дэмакратычнай Еўропы. Узнагарода гэтым 3 выбітным жанчынам гэта яшчэ і сігнал людзям у Беларусі. Мы не забыліся пра вас. Мы назіраем за вами. Мы назіраем не толькі за расійскімі ракетамі, але таксама і за правамі жанчын і сацыяльнай справядлівасцю. Дар'я, Ірына, Юлія, ваша праца прамень надзеі для ўсіх нас. Віншую вас з гэтай заслужанай узнагародай і дзякую за ўсё, што вы робіце для жанчын у Беларусі і ва ўсім свеце. Вялікі дзякую. Nun möchte ich unsere Lauda. А зараз я хацела бы запрасіць Віола фон Карен сюды, да мікрафону. Дзякую. Liebe Daria, liebe Irina. Дорогая Дар'я, дорогая Ірина, дорогая Юлія, дорогая Іма, шановныя госці фонду Янрика Бёля, шановнае журы. Сёння ў Берліне ушановваюць 3 жанчын. Перш чым сказаць некалькі слоў пра сітуацыю ў Беларусі на вашай радзіме, хочу выказаць вам самае цёплае віншаванне. Як Іма казала, вы заслугоўваеце гэтай узнагароды за вашу асабістую актыўнасць. І для мяне гэта вялікі гонар мець магчымасць выступіць тут з хвалебнай прамовай. І на гэтым шчыры дзякуй. Diese Preisverleihung ist sicher eine gute Anlass. Гэтая цырымонія ўзнагароджання, безумоўна, добрая магчымасць зірнуць на сітуацыю ў Беларусі. Краіна, якая засталася у пэўным цені варварскай захопніцкай вайны Расіі супраць Украіне. Улічваючы драматычныя змены ў глобальнай палітычнай сітуацыі, абуральную карэкціроўку палітыкі Дональда Трампа ў дачыненні да Расіі, мы павінны глядзець з вялікай трывогай не толькі на Украіну. Нам трэба больш пільна займацца суседнімі з Расіяй краінамі. Мне ўдалося сабраць і асабістыя ўраджанні аб вашай краіне. Гэта было ўжо адносна даўно, але тады я была здзіўлена, што краіна аказалася зусім іншая, чым я чакала і чым чакаюць другія людзі. Беларусь еўрапейская, цывілізаваная, прагрэсіўная і таксама феміністкая. І гэта пры тым, што Лукашенко ўжо доўгі час кіруе краінай як дыктатар. Гэта важны досвед. Дыктатары з ходам часу не развіваюцца пазітыўна. Наадварот, яны становяцца больш рэпрэсіўнымі, больш жорсткімі і ў горшым выпадку нават распальваюць вайну. Адзін з нешматлікіх пазітыўных бакоў цяперашняй сітуацыі гэта тое, што пакуль Беларусь афіцыйна у значнай ступені не ўдзельнічаць у вайне супраць Украіны. Для большасці жыхароў Германіі Беларусь была невядомай тэрыторыяй. Усё раптоўна змянілася з пратэстамі супраць фальсіфікацыі прэзідэнцкіх выбараў 2020 года. Тут мы ўбачылі, насколькі жорстка быў падаўлены дэмакратычны рух і як Пуцін падтрымаў падаўленне пратэстаў. Кожны, хто глядзеў на пратэсны рух, зрабіў адно цікавае адкрыццё. Пратэсты узначалілі жанчыны. Менавіта жанчыны сталі тварам гэтага руху. Яны былі сапраўдным антыподам дзіўным паводзінам Лукашэнкі. Кіраўніку, які сцвярджаў, я зараз цытую, «Наша канстытуцыя не для жанчын, а нашае грамадства не саспела для таго, каб галасаваць за жанчыну, бо паводле нашай канстытуцыі прэзідэнт мае вялікую ўладу». І таксама ў дачыненні да пасады прэзідэнта, я цытую, «Глядзіце, гэта не жаночая пасада.
Я катэгарычна супраць таго, каб нагружаць жанчыну гэтай працай. Жанчына не можа быць дыктатарам. Гэта на самой справе многае кажа пра яго ўяўленне аб самім сабе. У жнівеньскія дні пасля сфальсіфікаваных выбараў менавіта жанчыны пратэставалі, мужна шлі наперад, арганізоўвалі масавыя мітынгі, цывілізавана і дысцыплінавана адстойвалі свае правы, і больш за тое яны усміхаліся і раздавалі ружы сілавікам у балаклавах за барыкадамі, выкрываючы тым самым абсурднасць і вычварэнства рэжыму. Пачынаючы з жаночай лідарскай тройкі у выбарчай кампаніі Светланы Ціхановскай, Марыі Калеснікавай і Веранікі Цэпкалас, здавалася, што краіна бярэ ўладу ў свае рукі. Перш за ўсё, што жанчыны ў грамадстве не даюць сябе запалопаць, нягледзячы на масавы гвалт, тысячы арыштаў, катаванні і згвалтаванні жанчын у турмах. У свой час мы неаднаразова ўставалі на бок гэтых мужных жанчын у Еўрапарламенце, выказвалі сваю салідарнасць, запрашалі іх у парламент, змагаліся за зняволеных актывістак і жанчын, арганізоўвалі грошы і спонсарства для іх сваякоў. Але ўрэшце рэшт мы вымушаны прызнаць, нягледзячы на ўсю нашу актыўнасць, мы не знаходзімся там, дзе хацелася б, каб была Беларусь у вольнай частцы Еўропы. Таксама мы не змаглі вызваліць большасць жанчын і актывістак ад іх пакут, ні ад ціску ў грамадскай сферы, ні ад кайданкоў у сямейным асяроддзі. Вось чаму тым больш важна, што ушаноўваючы нашых трох лаўрэатак у гэты вечар, мы надаём тром асобам з шэрагу гэтых мужных феміністак увагу, якой яны так моцна заслугоўваюць за гады, нават дзесяцігоддзі адданасці справе, за іх перакананні, за іх барацьбу за правы жанчын у сваёй краіне. Таму мне хацелася падрабязна пазнаёміць вас з нашымі трымя лаўрэаткамі, якія вельмі розныя, але яны аб'яднаныя ў сваей мэце зрабіць велізарны прагрэс у фемінізме ў правах жанчын у Беларусі. Я пачну з Ірыны. Ірына з'яўляецца адна з заснавальніц жаночага руху незалежнай Беларусі. Яна вельмі рана зразумела для сябе, чаго хоча, і вырашыла, акрамя акадэмічнай кар'еры, таксама заняцца грамадска-палітычнай актыўнасцю і практычнай дапамогай жанчынам. Яе біяграфія цесна звязана з распадам Савецкага Саюза ў 90-е гады. Страхі і цяжкасці, з якімі сутыкаліся жанчыны ў постсавецкіх краінах, таксама з эканамічных крызісаў, гіперінфляцыі, страты мільёнаў працоўных месцаў, даўно сцёрліся з памяці многіх людзей. Але наўрад ці можна недаацэньваць, да якіх вялікіх нягод прывёў гэты час жанчын. Дзеля барацьбы, у прыватнасці з гандлем жанчынамі, але з дысбалансам сіл у сям'і ў канцы 90-х гадоў Ірына далучылася да грамадскай арганізацыі «Ластрада Беларусь». Гэта арганізацыя прапанавала практычную дапамогу жанчынам, якія траплялі ў бяду з-за хатняга гвалту. Ужо праз кароткі час Ірына дамаглася таго, што беларускае крымінальнае заканадаўства упершыню ўключыла ў сябе пункт супраць гандля людзьмі, першы сапраўдны поспех яе працы. Пазней былі створаны тэлефоны даверу і прытулкі для ахвяраў гандлю людзьмі. У 2012 годзе яна са сваёй камандай нават змагла стварыць нацыянальную гарачую лінію для тых, хто пацярпеў ад хатняга гвалту, дзе яна змагла даць парады і канкрэтную дапамогу тысячам жанчын, якія пацярпелі ад гвалту. Усё гэта раптоўна спынілася пасля масавага дзяржаўнага гвалту ў 20-21 годах. Таксама яе арганізацыя была закрытая. Працягваць працу на месцы ўжо было немагчыма, і гэта было нават настолькі небяспечна, што яна вымушана жыць з таго часу ў выгнанні. Але кожны, хто глядзіць на працу і дасягненні Ірыны Звонкі, можа распазнаць тры асноўныя кірункі яе дзейнасці. Яе высокая ацэнка ўсіх жанчын і сёстраў усіх
узростаў. Асабліва маладыя годы яна давала вялікую даніну сваім калегам-жанчынам за ўсё, чаго яны дасягнулі ў справе роўнасці і правоў жанчын нават у савецкія часы. Яна ніколі не задавальнялася адной ідэяй, адной канцэпцыі або адной акадэмічнай працы за гендерную роўнасць і роўныя правы. Яна імкнулася адрозніваць у сваёй працы жанчын, якія перажылі гвалт і якія знаходзяцца ў бядзе. Праца ў НДО сапраўды эфектыўная толькі тады, калі яны прыводзяць да канкрэтных зменаў у заканадаўстве і паляпшэнняў для жанчын. Таму нават у вельмі складаных палітычных умовах у Беларусі яна ніколі не ухілялася ад канструктыўнай працы з уладамі для дальнейшага развіцця правоў жанчын і на карысць жанчын. За гэта ўсё, Ірына, табе шчыры дзякуй. Юлія наскрозь і цалкам абаронца правоў жанчын. Ёй заўсёды даводзілася змагацца за свае перакананні. Яе бацькі ці яе маці не былі саюзнікамі ў яе справе, наадварот. Калі Юлія вырашыла паступіць на журналістыку, маці не была упэўненая, што гэта правільны выбар для яе дачкі. Але ж Юлія не дала збіць сябе са свайго шляху і разглядала гэтыя невялікія перашкоды на прафесійным шляху хутчэй як дадатковую матывацыю. Прыехаўшы ў Мінск, яна як гетэрасексуальная жанчына адчула сябе часткай яе супольнасці. Яна лічыла, што ёй вельмі пашанцавала, што там яе прынялі. Атмасфера ў суполцы была інклюзіўнай. Яны не толькі заснавалі агульную арганізацыю, але і адстойвалі агульную справу. І праз гэты досвед Юлія наблізілася да ідэю фемінізму. Дзякуючы магістарскай праграме Юлія атрымала ўяўленне аб гендерных даследаваннях. Яна была адной з першых студэнтак гендернай магістарскай праграмы Еўрапейскага гуманітарнага універсітэта. Наступны крок у жаночай палітыцы яна зрабіла пасля таго, як сутыкнулася з рэальнасцю мужчынскай журналістыкі, уладкаваўшыся на першую працу інфармацыйнае агенцтва «Белапан». Менавіта яе спантаннае выказванне, настойлівасць у пытаннях гендеру і ЛГБТК+, таксама яе выразная пазіцыя дазволілі ёй добра развівацца ў гэтым мужчынскім асяроддзі. Яе выхад у палітыку, якой яна прысвяціла шмат часу на працяг, кіруючы моладзевай арганізацыі адной партыі Беларусі, быў, аднака, значна больш жорсткі і варожы да жанчын. Але яе барацьба за квоты і роўнасць прынесла плён. Яна змагла дамагчыся таго, што для жанчын на выбарах у Коордынацыйную раду, гэта ў органы, заснаваны Святланай Ціхановскай у выпадку смены ўлады ў Беларусі, і мы вельмі спадзяемся на это, і это альтэрнатыўная дзяржаўная структура ў Беларусі. Гэтая Коордынацыйная рада, дзякуючы Юлічы, атрымала 40% квоту для жанчын. І паколькі я асабіста ведаю, цаню многіх чальцоў Коордынацыйнай рады, то магу ёй толькі выказаць вялікую павагу. Тут, вядома, паспатрэбілася шмат пераканаўчай працы. Бо нават калі мы кажам пра ўдзельнікаў як ліберальныя галовы з Беларусі, гэта не азначае аўтаматычнага захаплення фемінісцкімі ідэаламі і гендернай роўнасцю. Тое, што Юлія заняла пасаду намесніцы ў пераходным кабінеце так званага ўраду выгнання, сведчыць пра тое, што яна разумее, што палітыку немагчыма фармаваць толькі на заднім плане. Разумее, што калі яна не гатовая ўвайсці ў палітыку і ўзяць на сябе адказнасць, іншыя не будуць змагацца за яе тэмы і яе перакананні. Яна павінна зрабіць гэта сама. І ў гэтым я пазнаю адданага палітыка. Тое, што яна сапраўды пераканана ў тым, што яна робіць, і ў сваёй працы становіцца відавочным, калі яе пытаюць, ці лічыць яна, што заслугоўвае жаночую прэмію імя Ганны Кляйн. Яе просты адказ быў не толькі так, але больш таго. Я буду працягваць спрачацца і змагацца за жанчын, фемінізм і наш рух, нават калі мне будзе 90, то бок заўсёды. Для яе фемінізм, правы жанчын, роўнасць
Але таксама і асабістае шчасце не проста нейкі перыяд жыцця, гэта і ёсць яе жыццём. І таму гэта больш чым дарэчна, што яна сёння адна з нашых ганаровых лаўрэатак. Яшчэ раз велічэзны дзякуй за тваю працу. Дар'я, якую сябры называюць Дафнай, насамрэч мае два жыцці. Адно да зняволення і другое пасля вызвалення. 2,5 гады зняволення цалкам вырвалі яе з ранейшага жыцця. Ужо ўсё не так, як было раней. Прычына яе адсуджання ў 20-м годзе настолькі ж простая, наколькі сумная. Яна здзейсніла крымінальнае злачынства праз феміністычную актыўнасць, праз розныя, як гэта кажуць Беларусі, эпізоды, фатаграфаванне плакатаў, падабайкі пад каментарамі, ці проста апынуўшыся не ў тым месцы, не ў той час. І праз гэта яна падпала пад адзін з надуманых артыкулаў экстрэмізму лукашэнкаўскага рэжыму. Наколькі няўпэўненай і баязлівай павінна быць дзяржава, калі яна праследуе маладых жанчын. Таму, што яны звяртаюць увагу жанчын на іх правы, таму што яны курыруюць жаночую літаратуру, таму што яны вучаць іншых жанчын гісторыі фемінізму, таму што яны пішуць блогі і таму што яны ёсць часткай фемінісцкага руху. Той, хто забірае жыццё і дух гэтых маладых жанчын, такіх як Дафна, хто спрабуе зламаць іх, забараняючы і санкцыюючы ў турме ўсё, што вызначала іх папярэдняе жыццё, не ўвасабляе моцную дзяржаву, але ж вельмі слабую дзяржаву. Дафна была менавіта такой, як мы сабе гэтага жадалі. Актыўным членам грамадскай супольнасці, маладой, прагрэсіўнай, феміністкай і натхнённай ідэяй перадаць як мага больш ведаў, духу і сілы іншым жанчынам і сёстрам. Перш за ўсё, гэтую сілу забралі ў яе катаванні ў калоніі. Тут патрэбна менш эмпатыі і любві, чым цвёрдасці і трываласці. Жанчын пазбаўлялі і працягваюць пазбаўляць годнасці за кратамі. Каханне і сяброўства недапушчальнае. У той жа час яна ўсё яшчэ падтрымлівае кантакты з многімі іншымі зняволенымі, з якімі яна падзяляла гэты час, які так моцна паўплываў на іх. Асабліва з тымі, хто пасля шматгадовага трывання хатняга гвалту звяртаецца да радыкальных метадаў і ў бядзе не ведае, чым дапамагчы сабе, акрамя як абараніцца. Але ў турму ў Беларусі трапляе не гвалтоўны партнёр, а жанчына, якая ўжыла самаабарону. Яна неаднаразова сутыкалася з гэтай абуральнай, зняважлівай для жанчын несправядлівасцю ў турмах і лагерах. Пасля ўсіх цяжкасцей Даўна выйшла на волю праз 2,5 гады. Яна спадзявалася на жыццё на свабодзе, дзе яна зноў магла б жыць, кахаць, працаваць і весці блог. Але потым все атрымалася зусім інакш. Свабода не прыйшла аўтаматычна пасля вызвалення. Дафна пакутуе ад посттраўматычнага разладу, і яна ўсё яшчэ адчувае сябе знясіленай пасля зняволення, дзе не было ні цяпла, ні падтрымкі, ні тым больш разумення да яе лесбіянства. Нават праз 10 месяцаў ёй ўсё яшчэ патрэбна эмацыйнае абнаўленне. Але тое, што яна не страціла, і ніхто яе не мог гэта адабраць, нягледзячы на ўсе здзекі, гэта яе гумар. І ў беларускім гулагу, і пасля вызвалення яна умела рассмяшыць вязанак сваім вельмі асаблівым гумарам, сваім феміністычным стендапам. Змены, якія прынесла турма, застаюцца. Энергія Дафны зніжаная, акумулятар не так лёгка зарадзіць, жыццё з мінулага з клубамі і вечарынамі павінна чакаць. Але я вельмі ўпэўненая, што такая цудоўная жанчына ў палітыцы сваёй волі і вопытам здолее натхніць і ўзбагаціць феміністкі дух жанчын, квір-людзей і іншых членаў супольнасці. І гэтага я зычу ёй ад усёй душы. Дарагая Дафна. Спадзяюся, што я дала вам усім невялікае ўяўленне аб розных жыццёвых шляхах нашых трох выдатных лаўрэатак.
Для мяне было гонарам пазнаёміцца з імі, і я зычу ім ад усяго сэрца, каб узнагарода дапамагала ім у працы і ў іх барацьбе за правы жанчын у Беларусі і за яе межамі. Яшчэ раз дзякуй і ўсяго добрага вам. Встану я, помыюся я, выйду я з дзвярэй у дзверы, з варот у вароты. Встану я на чысты луг, на сыру зямлю, погляджу на ўсходнюю старану, туда, там, дзе сонейка зяе. Так і ты прыбегай да мяне, прысыхай да мяне, спіш не заснай, гуляй не загуляйся. Все ж до мяне прибегай. Сердце, сердце, мысли, мысли, очи, очи. За туманом ничего не видно, за туманом ничего не видно. Только видно дуба зеленого, только видно дуба зеленого. Под тым дубом крыница стояла, с той крыницы девка воду брала. Обронила золото колечко, обронила золото колечко. А кто что колечко достанет, а кто что колечко достанет, той со мною на рушничок встанет, той со мною на рушничок встанет.
Живе Беларусь! Ja, jetzt ist es soweit. Ну што ж, час настаў Wenn wir jetzt для ўзнагароды. tatsächlich übergehen, dann möchte ich zunächst Але перад тым, як будуць узнагароджаны нашы лаўрэаты, я прашу чальцоў журы падысці да мяне. Рената Кюнаст, калі ласка. Silvia Lörmann, Зільвія Лёман, Michaele Schreier Міхаэля Шрая und Jutta Wagner. і, калі ласка, Юта Вагна. Und ich möchte auch І таксама я прашу Віола падысці да мяне, і я хачу табе падзякаваць за тваю шчырую прамову. und nun bitte ich euch А зараз я запрашаю на гэту сцэну Дар'ю Афанасьеву, калі ласка. Moment. Irina. Ірина Ольховка, калі ласка. Und Julia. І таксама Юлія Міцкевіч, калі ласка. So, please all sit down. Please go back again.
Die erste Rede werden wir von Irene. Першую прамову мы пачуем ад Ірыны Альхоўкі. Калі ласка. Oh, wow. Thank you everyone for coming. Вялікі дзякуй усім, што вы прыйшлі. Distinguished guests, esteemed colleagues. Паважаныя прысутныя, шаноўныя калежанкі і калегі, дарагія сёстры Дар'я, Юлія. Перш за ўсё дазвольце мне выказаць сваю сардэчную удзячнасць маіх калегам з арганізацыі «Разам» за вылучэнне мяне на гэтую прэмію і за іх непахісную веру ў мяне. Я таксама выказваю сваю шчырую падзяку фонду Генрыха Бёля і журы за прызнанне майго ўкладу і прасоўванне правоў жанчын у Беларусі. Сёння я стаю перед вами глыбока кранутая да глубины душы усцешаная. Больш за тое, я адчуваю вялікую сілу, дзякуючы велізарнай падтрымцы і салідарнасці шматлікіх выбітных жанчын, якія стаяць на маім баку. Літаральна кожная з іх я выказваю сваю глыбокую падзягу. Гэтая ўзнагарода для мяне не толькі сімвал прызнання, гэта магчымасць паразважаць над амаль 30-гадовым шляхам. Гэта глыбока сімвалічна, што ў 25-м годзе гэтая прэмія ўручаецца 3 жанчынам, кожная з якім прадстаўляе розныя генерацыі актывістак, якія змагаюцца за гендерную роўнасць і правы жанчын у Беларусі. Гэта поўніць мяне надзеяй і ўмацоўвае маё перакананне, што нягледзячы на тое, што мы зараз не можам працаваць у Беларусі, мы працягваем служыць сваёй краіне і адстойваць інтарэсы жанчын. Нашы метады могуць быць рознымі, нашы крыніцы натхнення могуць адрознівацца, але нас аб'ядноўвае адзіная мэта – узмацніць галасы беларускіх жанчын, забяспечыць прадстаўленне іх інтарэсаў і трывала ўключыць правы жанчын у шэраг дэмакратычных каштоўнасцяў. Калі казаць пра пакаленне жанчын-актывістак, мне хацелася б аддаць належнае тым мужным жанчынам, якія прывялі мяне ў гэты рух у 90-е гады. Яны ніколі не мелі магчымасць атрымаць узнагароды або грамадскае прызнанне за сваю працу, але ж іх уклад невымерны і яго немагчыма пераацаніць. Успомнім тыя часы. Пачатак 90-х, распад Савецкага Саюза, адкрыццё меж і світанак новага свету поўнага магчымасцямі і ідэямі. Прафесарка майго універсітэта спытала мяне, ці хачу я далучыцца да жаночай групы. На той момант ёй было 55 гадоў, пенсійны ўзрост для жанчын у тыя гады. Бацька назваў яе ў гонар дачкі Сталіна Святланай, а сваю акадэмічную кар'еру яна пабудавала ў савецкі час. У яе не было ані ведаў англійскай мовы, ані досведу кіравання праектамі, ані персанальнага камп'ютара, ані доступу ў інтэрнэт. Але ў яе быў безмежны энтузіазм і самыя высакародныя намеры ўнесці змены ў свет і ў жыццё жанчын. Як ёй гэта ўдалося? Як яна, маючы вельмі кансерватыўнае сямейнае паходжанне, сфарміраванае савецкай сістэмай, знайшла ў сабе смеласць парваць з гэтым, пайсці на рызыку і натхніць сваіх студэнтам, у тым ліку і мяне, ідэямі жаночай салідарнасці, каб кінуць выклік сістэме, у якій чалавек перажыў усё жыццё, патрэбны нязломны дух і сапраўды свабодны розум. Я бясконца захапляюся ёй, я шаную і памятаю усіх гэтых незвычайных жанчын, якія ішлі да мяне і якія навучылі мяне, што ніколі не позна змяніць сваё жыццё і што можна ў кожным узросце ажыццявіць сваю мару.
Захаванне спадчыны Ганны Кляйн – гэта выдатная магчымасць аддаць даніну павагі ўсім жанчынам папярэдніх пакаленняў, якія праклалі шлях для іншых, як гэта зрабіла Ганна Кляйн, адстойваючы правы жанчын і забяспечваючы інтэграцыю іх галасоў у палітычны дыскурс. І атрывалася адвага служыць пуцяводнай зоркай для ўсіх нас у кожную эпоху. Працягваючы свае разважанні, мне б хацелася падзяліцца яшчэ адной гісторыяй з першых днёй маёй кар'еры. У 2000 годзе адна нямецкая НДА звязалася са мной з просьбай аб дапамозе беларускай жанчыне, якая ў выніку гандлю людзьмі трапіла ў Германію. Яна падвергалася сексуальнай эксплуатацыі ў бардэлі, давала паказанні супраць злачынцаў у судзе, але ў выніку ей было адмоўлена ад прадаўжэння статусу жыхарства, і яна была вымушана вярнуцца ў Беларусь пасля таго, як больш за год правяла ў Германіі. На той момант у мяне не было толькі тэарэтычнае разуменне аб гандлі людзьмі. Я ніколі не сустракалася з людзьмі, якія перажылі гэта ў рэальным жыцці, але я хацела дапамагчы, і я хацела змяніць свет. Я паехала ў мінскі аэрапорт, вялізны халодны будынак з бетону і шкла. Мне было 28 гадоў, я адчувала сябе маленькай, неўпэўненай, але ў мяне была важная місія. Самалёт прыбыў, і калі людзі пачалі выходзіць, я заўважыла маладую жанчыну з 2 вялікімі валізамі. Яна была апранута элегантна ў шаком шаліку і трымала ў руках бляшанку кока-колы. Моя першая думка была, гэта не можа быць яна. Я лічыла, што то ў мяне няма ніякіх чаканняў, таму што я ніколі раней не сустракалася з такімі людзьмі. Тым не менш, я несвядома чакала ўбачыць кагосьці відавочнага разбітага, ахвяру, таго, хто плача, стоячы на каленях і молячы аб дапамозе. Вось я прыйду і выратую яе, і мы разам паспяваем кумбая. Але нічога такога не было. Яна была крохкай, але моцнай, з высока ўзнятай галавой і неяк падазроўна ставілася да мяне. Яе валізкі былі поўныя адзення секонд-хенд жаночага прытулку і сціплых падарункаў для яе дзіцяці. Нават бялізну ёй далі ў прытулку. У яе не было нічога. І, нягледзячы на гэта, яна захавала сваю годнасць. І дагэтуль памятаю яе выяву ва ўсіх дэталях. Гэта быў адзін з тых грунтоўных урокаў, якія я засвоіла. Не мець чаканняў, слухаць з павагай, разумець і прымаць, не асуджаць і не спрабаваць ратаваць, а дазваляць жанчынам дзяліцца сваімі гісторыямі, сваім шляхам і сваімі словамі. Бачыць наперш людзей, апроч потым працэдуры, чалавечую годнасць, а потым траўмы. Гэта адзіны шлях, які мы можам даць жанчынам дапамогу, вярнуць ім моц і годнасць. І я не ведаю, як гэта, як яе імя, але ж я вельмі удзячная гэтай жанчыне. І таму я глыбока ўдзячная жанчынам, якія навучылі мне дапамагаць ім, і я імкнуся перадаваць гэты каштоўны урок усім новым генерацыям актывістак у галіне правоў жанчын. На працягу шмат гадоў мы з маёй камандай ператварылі жаночы боль і слёзы ў законы, палітыку і паслугі. У 2000 годзе, усяго 4 месяцы пасля таго, як была заснавана Ластрада Беларусь, быў арганізаваны першы круглы стол па гандлі людзьмі. Мне тэлефанавалі з Міністэрства ўнутраных спраў і паведамілі, што крымінальны кодэкс будзе ўнесены папраўкі. Яны паведамілі мне аб выніку гэтага круглага стала. У 2004 годзе мы адкрылі прытулак для гандлю людзьмі. У 2012 годзе наша каманда стварыла нацыянальную лінію дапамогі пацярпелым ад хатняга гладу, якая адказала на больш чым 15 000 званкоў на працягу 9 гадоў. І я вельмі ганаруся тем, што нашы людзі, якім мы дапамагалі, і я помню, яны казалі: дзякуй за тое, што вы нас ацэнілі, і зараз я магу ўжо клапаціцца аб сабе сама.
Калі я вярталася ў офіс пасля напружаных сустрэч з чыноўнічымі, стомленая, расчараваная, бачыла, як супрацоўнікі службы даверу нястоўна снямалі трубку і казалі, чым магу дапамагчы. І я казала сабе, табе нельга здавацца. Мне падавалася, што самы зброчны момант быў у 2018 годзе, калі ўрад адмяніў законапраект ад прадухіленні хатняга гвалту, а потым у 2021 годзе я была вымушана з'ехаць у выгнанне. Выгнанне прынесла мне глыбокі смутак, боль разбуранай сям'і, а таксама пакуты жанчын у Беларусі, якія па-ранейшаму церпяць ад хатняга гвалту з абмежаваным доступам ці ўвогуле без яго да гендерна адчувальнай і неасуждальнай падтрымкі. Я бядую, што многае з таго, што мы з калегамі бутавалі гадамі, было дэмантавана за адну ноч. Але ведаеце, нішто не можа пахіснуць у маіх каштоўнасцях, перакананнях або прыхільнасць да правоў жанчын. Гэта моя звышздольнасць. І гэтая звышздольнасць многіх беларускіх жанчын, як у Беларусі, так і ў міграцыі, выжыць, захаваць нашу веру ды трываласць. І кожны дзень рабіць маленькія крокі наперад. Калі мяне пытаюць, чым я больш за ўсё ганаруся за многія гады ўдзелу ў жаночым рухе, я адказваю натхненне новага пакалення жанчын і што яны далучаюцца да гэтага руху. І хоць цяпер я належу да паважанага клуба мацярэй-заставальніц Ластрада, я не збіраюся адыходзіць ад спраў. І я вельмі моцная, каб працягваць сваю працу. Давайте сёння мы павітаем жанчын усіх генерацый, тых, хто быў у першых шэрагах, іх пераемніц. Мы розныя, але ў гэтыя цёмныя часы нам трэба засяродзіцца на тым, што нас аб'ядноўвае, а не на тым, што раз'ядноўваеце. Адмоўная рэакцыю на гендерную роўнасць ускладняе працэс, але нават утрымліваць лінію супраць рэгрэсу гэта ўжо дасягненне. І маё паследняе пасланне не толькі беларускаму ўладу, але і дэмакратычным сілам. Няма дэмакратіі без галасоў жанчыны, няма дабрадыту без доступу жанчын да працы з добрым зародкам, няма нацыянальнай бяспекі без закона, якія абараняюць жанчын, і няма міру без жанчын за сталом перамоў. Я сёння бачыла берлінскую сцяну, і я хочу звярнуцца да вас. Дапамажыце нам не будаваць мур вакол Беларусі. Таму што няма Еўропы без Беларусі і Беларусі без Еўропы. Давайте будзем дапамагаць адзін аднаму і падтрымліваць у рэалізацыі нашых мэтаў. Шчыры дзякуй. Я взяла ее с собой, потому что, мне кажется, она выглядит лучше, чем Оскар. Для меня большая честь. Для меня большая честь стоять здесь, на этой сцене, вместе с двумя сильными, потрясающими женщинами, Ириной и Юлией. Стоять на сцене, где стояли другие потрясающие, сильные женщины, которые двигают этот мир и показывают нам о том, что женщины могут. И для меня большая честь о том, что на этой сцене еще будут стоять женщины, которые помогают другим и борются за наши права. В 2021 году в мою квартиру ворвались люди в черном. В следующий раз, когда я смогла увидеть горизонт и вдохнуть свободный воздух, на дворе был уже 2024. Я могла бы сказать, что это история выживания, но на самом деле это история борьбы. История женщин, которых попытались заткнуть.
Женщины, которые вышли на улицы и показали, что их голос громкий и силен, и им сказали, что их можно сломать. Цитируя Лукашенко, она не выдержит такой силы, такой ответственности. Но мы выдержали. Я стою здесь перед вами, но за моей спиной стоят тысячи женщин. Женщины, которые знают, что значит бороться. И женщины, которые знают, что значит потерять все. Потерять свободу, потерять здоровье, потерять право на свое тело и на свой голос, но никогда не потерять себя. Я хочу сказать спасибо за то, что меня номинировали на эту премию, за то, что меня заметили, и заметили все слова, которые я говорила в защиту женщин. Я хотела бы сказать спасибо моей маме, человеку, который прошла весь этот путь заключения вместе со мной и показала мне, что такое настоящая, смелая, сильная женщина. Для меня моя мама — настоящая Wonder Woman. Еще я хочу сказать спасибо и посвятить эту премию всем женщинам прошлого, которые позволили мне сейчас стоять здесь, в штанах, и что мой голос силен. А также спасибо всем женщинам настоящего, которые каждый день вынуждены на работе доказывать о том, что они могут выполнять ее качественно наравне с мужчинами. Женщинам, которые сталкиваются с насилием и пытаются доказать, что это насилие имело место. Женщинам, которые, несмотря на весь сексизм на пути, продолжают идти и не сгибаться. Беларусь стала новостью в 2020 году, но наша борьба началась задолго до этого. Женщины в Беларуси всегда боролись за свои права, за защиту от насилия, за возможность говорить без страха. В 2020 году нас, наконец, увидели, но, к сожалению, не услышали. Наши проблемы не появились внезапно, и наши проблемы не появились вчера. Я посвятила свою работу в социальных сетях просветительской деятельности. Я пыталась достучаться до каждой женщины, которая была готова меня выслушать, о том, что такое абьюз и абьюзивные отношения. Я говорила о том, что насилие — это не частная проблема, а преступление. И то, что происходит в ее семье, должно быть наказуемо. О том, как важно поддерживать друг друга, о том, как важно сестринство и как важно не винить жертв. Мне казалось безумно важным достучаться до каждой женщины, которая попала в тяжелую жизненную ситуацию, и помочь тем, кто пока не осознает, что эта угроза может прийти в ее жизнь. В 2021 году, когда меня посадили в тюрьму, я решила отнестись к этому как к исследованию. Когда еще я могу встретить столько женщин, которые пострадали? Я познакомилась с женщинами и узнала причины их преступлений. Я говорю сейчас не только о политических заключенных, которых сейчас больше 120 на данный момент находятся в тюрьмах. Я говорю и о тех женщинах, которые подвергались домашнему насилию и были вынуждены защищать себя, очень часто своих детей, свою жизнь, и теперь они лишены свободы за то, что они давали отпор. Женщин садят за самооборону, а насильники на свободе. Почему? Потому что белорусская система правосудия построена не для того, чтобы защищать женщин. Она создана, чтобы нас контролировать. Чтобы женщины молчали, боялись и подчинялись. Если мы не изменим систему, эта история будет повторяться снова и снова. Будьте здоровы. И многие из этих женщин даже не осознают, что находятся в абьюзивных отношениях. Они не понимают, что превышение самообороны — это не преднамеренное убийство. У нас нет никакой психологической поддержки для этих женщин. У нас не хватает информационной, ни образовательной помощи, чтобы предотвратить подобные ситуации в будущем. Женщины Беларуси находятся в очень уязвимом положении. Когда я рассказываю о своем опыте в тюрьме, мне очень хочется говорить об этом в прошедшем времени. Мне очень хочется сказать: я это прожила, это осталось позади меня, но это неправда. Тюрьма до сих пор остается здесь. Я каждый день думаю о женщинах, которые заключены сейчас и не могут вздохнуть спокойно, которые не видят горизонт
не видят свою семью и своих детей. Прямо сейчас, в это время, в колонии проходит очередная проверка для политических заключенных женщин. В колонии они выделены отдельным цветом, чтобы их было сразу видно, и они были сразу заметны. Каждое утро я боюсь открыть глаза и увидеть, что я нахожусь не у себя в квартире, а в комнате, где я провела больше 2 лет. Я знаю, что значит быть запертой в 4 стенах, где тебя хотят сломать, где хотят сделать так, чтобы ты больше не была собой, где твое тело тебе больше не принадлежит, а твой голос приглушен решетками. Я знаю, как выглядит система, которая ненавидит женщин, которая боится женщин, потому что женщины — это сила, а они боятся потерять эту силу и контроль над нами. Беларусь — это страна, где женщины выходили на улицы с цветами, а их кидали в автозаки, где за красно-белую майку могут посадить и можно получить срок, где в колонии невыносимый труд и бесконечное унижение, потому что нас хотят сделать покорными, где женщины, политические заключенные — это не просто статистика, это не просто цифры больше 100, это реальные судьбы, это реальные имена, и это семьи, которые стоят за этими женщинами. Но то, что нас сажают, не значит, что мы сдаемся. Это означает, что мы сильные, и это означает, что нас боятся. Это означает, что боятся женщин. Я мечтаю о будущем, где феминизм больше не будет нужен, где наши победы — это не будет что-то чудесное, это будет нормой, просто нормой, где женщины в Беларуси смогут любить, где они смогут говорить и выбирать. Я мечтаю однажды утром проснуться и не увидеть в своем смартфоне новые новости о насилии над женщинами и не получить в личные сообщения очередную просьбу о помощи. Я мечтаю о мире, где я просто смогу работать в книжном магазине. Но пока этот день не настал, мы будем бороться. И я буду бороться. Как сказала Юлия, до 90 лет, значит, до 90 лет. Потому что я феминистка, и мы феминистки. И для меня феминизм — это не абстрактная идея, это необходимость на данный момент. Это борьба за наше право говорить. Это борьба за тех, кого хотят заставить замолчать, кто не может убежать, кому больно, кому страшно, и кто думает, что она одинока. Но мы не одиноки. Я знаю, что значит быть лесбиянкой в стране, где твоя любовь признана порнографией. Я знаю, что значит, когда тебя могут избить за твой плакат «Место женщины в доме правительства». Но мы есть. Мы были и будем, и сегодня, принимая эту награду, я хочу сказать, мы здесь, потому что мы не сдались. Потому что со мной всегда были люди, которые боролись. Потому что тысячи женщин продолжают бороться за одну цель, за наши права. Я хочу посвятить эту награду всем женщинам, которые сейчас борются. Не обязательно, чтобы это были активистки, достаточно того, что это женщины. Я хочу посвятить эту награду всем женщинам, которые сейчас сидят за решеткой, всем, кто была вынуждена уехать, и всем, кто остались и продолжают сопротивляться, всем, кого пытались сломать, но кто держится. Я не знаю, сколько еще потребуется времени, чтобы мы могли дышать свободно. Но я знаю одно. Наша борьба — это не вопрос «если». Это вопрос «когда». Я хотела бы закончить словами, которые написаны у меня на футболке. «Fight like a Belarusian girl». Живе Беларусь! Сейчас
огромное слово. Шановные коллежанки ды коллеги, партнёры і партнёркі, мои сяброўкі і сябры, якіх я бачу ў гэтым зале, які я ведаю, глядзяць гэту цырымонію на YouTube. Гэта вялікая асалода, гонар і нават прывілей стаяць тут, каб атрымаць жаночую ўзнагароду Ганны Кляйн разам з цудоўнымі Ірынай і Дафнай. Вялікі дзякуй арганізатарам узнагароды, журы і фонду Генрыха Бёля і ўсім, хто мае дачыненне. Вы ведаеце, прыемна атрымаць любую прэмію, як прызнанне тваіх дасягненняў і вынікаў тваіх намаганняў. Але атрымаць прэмію за фемінісцкую дзейнасць асабліва каштоўна. Не так шмат узнагарод у свеце, на жаль, дастаецца жанчынам. Многае з таго, што мы робім, застаецца па-ранейшаму небачным. Ці перастае быць значным з цягам часу. На маім працоўным стале ў кватэры стаіць таблічка «Full-time feminist», якая адлюстроўвае сутнасць мяне як асобы і ўсяго, што я раблю і ва што я веру. Як мінімум апошнія 25 год. Быць феміністкай для мяне азначае быць задзейнічанай, неабыякавай, эмпатычнай і спагадлівай. І так было ўвесь час, колькі я сябе памятаю. Яшчэ ў дзяцінстве у мяне было абвастронае пачуццё справядлівасці. Мне хацелася дапамагаць і падтрымліваць тых, каго, на мой погляд, несправядліва пацярпелі, і мне за гэтым часцяком даставалася ад дарослых. Яны мяне не разумелі. Я нарадзілася і сталела ў савецкі і потым постсавецкі час, дзе ролі для дзяўчынак і жанчын былі даволі вузкія, правы і магчымасці лімітаваныя. А чаканні ад нас часта не супадалі з нашымі памкненнямі і жаданнямі. І ўнутры я адчувала, што гэта несправядліва, з гэтым штосьці не так. Але не магла выказаць словамі. Мне не хапала веду, не хватала досведу, але я ўсё роўна старалася любую несправядлівасць спыніць і паўплываць на тое, каб яна ніколі не здаралася. І гэта, бадай, галоўная прычына, чаму я прыйшла ў пачатку 2000-х у грамадзянскі рух і пачала яго ў ЛГБТК ініцыятыве. Пасля стала журналісткай, потым узначаліла моладзевую сацыял-дэмакратычную арганізацыю. Праз час заснавала разам са шведскімі партнёрамі адукацыйны праект. Ва ўсім, што я рабіла і раблю, са мной заўсёды застаецца фемінізм і фемоптыка, як адпраўныя крокі маёй працы, дзейнасці і ладу жыцця. Сёння, займаючы розныя пасады, у грамадзянскіх, палітычных, міжнародных структурах, маючы публічную увагу, статус і ўплыў, я стараюся максімальна выкарыстоўваць іх як інструменты для прасоўвання феміністычных ідэй, феміністычных каштоўнасцей. І асабліва моцна гэта выявілася ўва мне і ў маім жыцці падчас пратэстаў. Новая Беларусь для мяне, як і для шмат каго з беларускіх жанчын, пачалася з жаночай рэвалюцыі 2020 і працягваецца сёння. Назаўжды ў маім сэрцы і ў маёй душы застануцца ўспаміны таго натхнення ад яркіх жанчын на нашых маршах і акцыях побач са мною і веры, што зусім хутка мы зможам пераламаць гэту сітуацыю на сваю карысць і абавязкова пераможам.
Дзякуючы беларускім жанчынам, увесь свет тады даведаўся, дзе знаходзіцца гэта чароўная краіна і месца пад назвай Беларусь. А мы адчувалі, што мы не адны. І я буду працягваць адстойваць і настойваць, што беларускі пратэст 20-го года засноўваўся свядома ці не на фемінісцкіх прынцыпах інклюзіўнасці, размеркаванага лідарства, гарызантальнасці, разнастайнасці і салідарнага клопату. Мы шмат абмяркоўвалі гэта, калі сядзелі на соднях і праводзілі там з маёй сяброўкай Оляй Шпарагай для нашых турэмных сясцёр семінары і лекцыі аб філасофіі і правах жанчын. Тады мне стала найбольш зразумела, што фемінісцкая светніцкая дзейнасць і праца не закончваюцца ніколі, і трэба выкарыстоўваць любую магчымасць і любое асяроддзе яе працягваць. Я атрымала там так шмат бясцэннага досведу ад валявых і бесстрашных жанчын, з якімі апынулася побач у тыя дні у адной замкнёнай на 15 дзён прасторы. І я так ім удзячная. Як і ўсім беларускам, з кім мне пашчасціла быць разам у грамадзянскім актывізме і асабліва ў палітыцы. Я сапраўды ведаю, як няпроста бывае жанчынам там. Праз якія дадатковыя бар'еры, перашкоды і складанасці ім прыходзіцца праходзіць. Якую колькасць сексізму, ціскі і абясцэньвання прыходзіцца нам вытрымоўваць. А яшчэ пачуццё адзіноты, сіндромы самазванкі і адсутнасць падтрымкі. Мне ўсё яшчэ часам бывае страшна прамаўляць нешта, выказвацца, нават маючы вялікі досвед публічнага гаварэння. Але я спадзяюся, што я, як ралявая мадэль, дапамагаю іншым жанчынам таксама не баяцца казаць асабліва пра іх дасягненні. Я ведаю і памятаю, што без удзелу і лідарства жанчын няма дэмакратычнай палітыкі. Той, якая адпавядае інтарэсам і запытам саміх жанчын, з розным вопытам, рознага ўзросту, з рознымі ідэнтычнасцямі, сексуальнасцю і рознымі ўразлівасцямі. А без гэтага няма сацыяльнай справядлівасці і сапраўднай роўнасці. Эканамічнай, палітычнай, культурнай, сацыяльнай ды іншай. І мне ў дапамогу у складаныя хвіліны наша фемінісцкае сястрынства і натхненне ад неверагодных беларусак, якія маё вялікае каханне. Яны працягваюць свой супраціў, нягледзячы на ўсе рэпрэсіі, гвалт, катаванні, праз якія праходзяць кожны дзень, кожную хвіліну. І я не стамляюся дзяўбці, як казала і загадвала нам неверагодная Марыя Калеснікава. Не стамляюся рабіць гэта разам з імі і не схіляюся. Таму што ў мяне ёсць мара. Жыць у Беларусі, дзе ў тых, хто прымае рашэнне, і як мінімум палова з іх жанчыны, ёсць палітычная воля да дасягнення гендернай роўнасці, без якой немагчыма інклюзіўная дэмакратыя, інакш гэта як крэсла на трох ножках. Гэта дае мне надзею не толькі для сябе, але для іншых у першую чаргу. Асабліва для дзяўчынак, такіх як маі племянніцы, Ліза і Маша, якім 10 і 6 гадоў, якія таксама жывуць, як і я, у змушаным выгнанні. Яны – дзеці новага пакалення, у якіх я шмат чаму вучуся. Напрыклад, як адстойваць сябе і свае межы, і якіх, я веру, чакае лепшая будучыня. Я ўпэўнена, што свет сёння як ніколі мае патрэбу ў фемінізму, як у ідэалогіі і стратэгіі дзеянняў,
бачачы, як узмацняюцца антыгендерныя рухі ва ўсёй Еўропе, як дыктатары прыходзяць да ўлады не толькі на сфальсіфікаваных выбарах, але і дэмакратычным шляхам. І першае, што яны робяць, гэта пачынаюць змагацца з гендернымі пытаннямі. Адмяняюць унутраную палітыку роўнасці і інклюзіўнасці, або знешнюю феміністкую палітыку, забараняюць аборты ці закон супраць хатняга гвалту. Гэта ў логіцы аўтакратаў, для якіх сексізм, мізагінія і гамафобія – звычайная практыка, а фемінізм успрымаецца імі як экстрэмізм. Тым мацнейшай, я лічу, павінна быць наша агульная, не толькі сярод феміністак, салідарнасць у захаванні дэмакратычных інстытуцый і іх гуманітарнай асновы. Таму што, па сутнасці, гэта барацьба за павагу і адстойвання нашай чалавечай годнасці. Я прысвячаю гэту прэмію сваім бабулі і сваёй маці, а таксама Машы, з якой я сядзела ў турме. І ўсім звычайным жанчынам, у якіх ёсць шмат талентаў, жаданняў і летуценняў, але за стэрэатыпаў і прадузятасці і за падвоенай ці нават патроенай нагрузкі на працы і дома у іх не было, ці няма неабходных умоў свае мары ажыццявіць. За правы і магчымасці для такіх жанчын змагалася і нязломная Анна Кляйн. І памяць аб ёй таксама натхненне для мяне і ўзмацнення майго унутранага рэсурса працягваць барацьбу. Я падзяляю гэту прэмію са сваёй любімай фем-групай і маімі дарагімі калежанкамі з арганізацыі АБФ, з усімі беларускімі актывісткамі, якія знаходзяцца ў турме, альбо працягваюць заставацца ўнутры краіны ці жывуць у выгнанні, але не здаюцца. У сястрынстве наша сіла. Гэта не проста лозунг ці прыгожыя словы. Гэта тое, што нас насамрэч аб'ядноўвае паміж сабою і з нашымі сёстрамі і сяброўкамі ў розных краінах свету, якія працягваюць 24/7 нашу феміністкую барацьбу за жыццё без гвалту, без дыскрымінацыі, без войнаў і канфліктаў. Нашыя галасы, галасы жанчын, гэта дакладна наш выбар. А лепшыя сябры жанчын – гэта правы чалавека. Дзякуй вялікі, я шчаслівая сёння. Жыве Беларусь! Гэта песня таксама старадаўняя, старажытная. У ёй паўтараюцца словы «вярнусь дадому», і мы хочам ад імя ўсіх беларускіх жанчын, якія зараз мараць вярнуцца дадому, але не могуць, што хочам заспяваць гэтую песню і заспяваць пра нашу мару і пра нашу надзею, што гэта адбудзецца як найхутчэй, вярнуцца дадому.
Живе Беларусь! Вольная! Великий дякуй! Данкішон! Наше віншаванне, дзяўчаты, ад шчырага сердца. Дякую вам за тое, што вы робіце. Дякую. Дорогие гости, ну что ж, мне застаецца толькі падзякаваць усім тым, хто браў удзел у гэтым цудоўным вечары. Вялікі дзякуй нашим перакладчыкам. Вялікі дзякуй нашим тэхнікам, якія сядзяць там у цемені.
Дзякуй нашаму офісу, які падрыхтаваў гэтае памяшканне для сённяшняга вечара. Дзякуй рэферату і Роберту Шперту і Ірыне Гульян-Гец. Вы зрабілі вельмі добрую палітычную праграму і суправаджалі нашых лаўрэатаў прэміі. Вялікі дзякуй за гэта. Ну і, канешне, хочу падзякаваць Ульріке Цыхён, якая падрыхтавала ўзнагароду гэтай прэміі. Я зараз яе не бачу тут у зале. Ах, вось убачыла. Вялікі дзякуй. І вялікі дзякуй усім вам. Цудоўна, што сёння разам з намі, з Ірынай, Дар'яй, Юліяй, вы можете раздзяліць гэтую ўзнагароду у 2025 годзе. А зараз я ўсіх вас сардэчна запрашаю на фуршэт, на танцы. Жадаю ўсім вельмі цудоўнага вечара і хачу падзякаваць нашым музыкантам за цудоўную музыку. Вялікі дзякуй.